У нашу студыю завітаў Франак Вячорка, галоўны дарадца Святланы Ціханаўскай. Франку, вітаю. Я так разумею, што адразу з канферэнцыі да нас. Абсолютно. Вельмі плённыя былі 2 дні. Гадзіну таму назад выступала Святлана Ціханаўская на галоўнай сцэне. 1000 чалавек у зале. Выступала з прамовай, што такое Расія, чаму яна нясе пагрозу для Беларусі, і звярнулася да ўкраінцаў. Гаворка пра Варшаўскі форум бяспекі. Варшаўскі форум бяспекі, 3-й год запар, Беларусь у цэнтры ўвагі. Раней такого не было. 2020 года на гэтым форуме ніколі пытанне Беларусі не падымалася. Скажам таксама для нашых гледачоў, што гэта арганізацыя, дакладней гэта канферэнцыя, на якую прыязджаюць сярод іншага не толькі палітыкі, чальцы ўрадаў, але, напрыклад, генералы краінаў НАТО, то бок гэта мае значэнне вайсковае. Разам з тым, як ты мяркуеш, чаму такая ўвага да Беларусі сёлета? Ну, 2 прычыны. Першая гэта дзеянні Лукашэнкі і ягоны ўдзел у агрэсіі супраць Украіны. Яно не памянялася, але вагнераўскае знаходжанне плюс ядзерная зброя, яны зноў вярнулі нас на парадак дня. Ну, плюс не вырашана пытанне з разлікам за 2020 год. І тыя рэпрэсіі, якія зараз адбываюцца, яны проста не паддаюцца ніякаму адэкватнаму разуменню. І гэта такія 2 трэкі: парушэнне правоў чалавека і акупацыя Расіі і Беларусі, яны выклікаюць такое неразуменне і прымушаюць заходнія дзяржавы, дыпламатаў, экспертаў знаходзіць нейкія там шляхі, нейкія новыя падыходы да Беларусі. І нашая задача была гэтыя падыходы прапанаваць. І, здаецца, многія з рэчаў будуць ужо ў бліжэйшы час агучаныя. Святлана Ціханаўская агучыла на форуме такую вядомую фразу, якую вы часта паўтараеце ўвогуле камандай, калі ездзіце ў замежныя сталіцы. Трэба глядзець на Беларусь не толькі як на праблему, але як і на магчымасць. Якая ёсць магчымасць менавіта для нас, для беларусаў у гэтай канцэпцыі, што вы прапаноўваеце заходнім дзяржавам? Ну, яны бачаць расейскую вайсковую машыну як нешта такое буйное, з чым трэба змагацца, і змагаюцца яны праз падтрымку Украіны. Але яны не бачаць, што ў гэтай машыне Пуціна ёсць вялікая трэшчына, ёсць іншародны элемент. Это Беларусь, якую Пуцін спрабаваў уключыць у гэтую ваенную машыну. І нібыта яна там неяк прыжылася, але яна ўсё роўна як цела, яно будзе адторгнута. Таму што людзі Беларусі не прымаюць гэтую расійскую агрэсію, думаюць іначай. І мы тлумачым, што калі перамены ў Беларусі пачнуцца, яны могуць дапамагчы ўкраіне перамагчы. Што не чакаць трэба, калі Украіна скончыць вайну поспехам, а потым будзем займацца Беларусю. А наадварот, мы можам прыспешыць перамогу Украіны, калі Беларусі у гэтым ураўненні дадзім нейкі новы фактар, нейкае новае вымярэнне. Што можна даць Беларусі? Падтрымаць дэмакратычны рух, заціснуць гайкі рэжыму. Лукашэнкаўская эканоміка і сітуацыя ў цэлым, яна нашмат горшым стане, чым расійская. Пуцін будзе доўга трымацца на энергарэсурсах, нафце, газе, падтрымкі расійскага народу. У Лукашэнкі гэтага няма, ён трымаецца толькі на Пуціне. І калі зараз правільна падабраць падыход, інструменты ціску на рэжым, спалучаныя з падтрымкай беларусам, а таксама нейкае натхненне даць беларусам унутры краіны, то можа спрацаваць даміно-эфект. І калі нейкія перамены пачнуцца ў Беларусі, невядома, як яны будуць адбывацца, ці это будзе там раскол эліт, ці зноў жа нейкія страйкі, выхады на вуліцу. Можа быць, проста сістэма пачне паралізавацца і абрынецца эканоміка, што гэта таксама распаўсюдзіцца і на Расію, што зноў жа прыспешыць крах Пуціна і дапаможа ўкраіне перамагчы. Скажам шчыра, што пры тым узроўні рэпрэсіяў, якія ёсць у Беларусі, любыя, здаецца, страйкі і выхады на вуліцу выглядаюць фантастыкай. Разам з тым, вось ты кажаш пра тое, што трэба націснуць яшчэ мацней на беларускую эканоміку. Ці гэта не прывядзе да нейкага адваротнага эфекту, што Лукашэнка і рэжым яшчэ больш толькі звяжацца з Масквою, яшчэ больш уцягнецца ў гэтую агрэсію і гэтыя злачынныя дзеянні Масквы? Ну, Лукашенко так ці інакш будзе здаваць Беларусь Расіі, таму што яму трэба дэманстраваць лаяльнасць Пуціну. І тут прычына не ў санкцыях, а ў тым, што яны ідэалагічна блізкія Маскве, ён разумее Крэмль, Крэмль разумее яго. І тут ужо пытанне нейкіх там санкцыяў супраць Беларусь-Калія ці буйных нафтахімічных прадпрыемстваў, ён не памяняе там стаўленне Лукашэнкі там на знак плюс ці мінус. Не. Яны выкарыстоўваюць наратыў, маўляў, калі вы будзеце ўводзіць санкцыі, то я як садыст буду здаваць Беларусь Расіі. Але гэта насамрэч не мае такой прамой карэляцыі. Ён гэта робіць не праз санкцыі, а таму што Расія ратуе яго задніцу. І націскаць трэба не па тых галінах, дзе працуюць прыватныя бізнесоўцы, а па канкрэтных сектарах, якія даюць чысты кэш Лукашэнку. Это вось угнаенне, нафтахімія,
металаапрацоўка, дзяржаўныя банкі. І ў гэтых санкцыях вельмі шмат лазеек, якія рэжым навучыўся абыходзіць, напрыклад, прадукцыю там угнаенню ці нафтахіміі перапрадае праз Расію. І мы прапаноўваем закрыць гэтыя лазейкі. Не дадаваць там санкцыі ў шырыню, не гуляць іх колькасцю, а менавіта якасцю, паглыбляць іх. Так, каб там фірмы пракладкі не маглі адкрывацца, так, каб нельга было б там за тымі з наклейкамі кіргізскімі прадаваць прадукцыю ў развяз. І у Брусэлі, здаецца, з'яўляецца апетыт менавіта на такія дзеянні. Журналісты час ад часу робяць расследаванні, у тым ліку і мае калегі з тэлеканала Белсат. Вось недавно даведаліся пра тое, што Белпоў даў такую інфармацыю, што тут у развязе працуюць былыя так званыя сілавікі, якіх нават падазраюць ва ўдзеле ў рэпрэсіях, а яны цяпер спакойна ездзяць тут як дальнабойнікі, кіроўцы. І падаецца, што развязу нармальна з гэтым пачуваецца, што яны не бачаць у гэтым праблемы ніякай. Праблема не тым, што там развяз нармальна пачуваецца, яны не ведаюць. І для гэта праца расследавальнікаў вельмі важная, таму што гэтыя дакументы, імёны, факты, яны павінны перадавацца, яны перадаюцца. І ў тыя краіны, дзе знаходзяцца, дзе працуюць гэтыя сілавікі там у цірах ці ў нейкіх іншых установах. І задача прасачыць, як яны прыехалі, якія ў іх візы, і закрыць ім гэтую магчымасць на будучыню, калі гэта магчыма. Канешне, калі яны ўжо маюць там грамадзянства, гэтыя былыя сілавікі нейкай еўрапейскіх краінаў, гэта адно. Калі яны маюць турыстычныя візы, па якіх знаходзяцца, то перакрыць ім, напрыклад, гэтую лазейку вельмі проста. Няма органу ў еўразвязе, які б кожны дзень гэта адсочваў. Гэта задача, у тым ліку нас з вами, беларускіх грамадзянаў, пільнаваць, каб кожны вінаваты ў рэпрэсіях, кожны, хто збіваў на акрэслены ў 2020 годзе, кожны суддзя, які даваў незаконныя тэрміны, каб ён на гэтых санкцыйных спісах апынуўся і каб потым, калі будзе трыбунал, ягонае імя было акуратна ўкладзенае з доказамі злачынстваў у асобную тэчку. Франак, у гэтыя дні ў Варшаве таксама праходзіць канферэнцыя АБСЕ. Гэта арганізацыя, напэўна, адзіная такая вялікая арганізацыя міжнародная па-за ААН, дзе Рэспубліка Беларусь фармальна прысутнічае. Я ведаю, што ўжо трэці год кажуць пра тое, што праз АБСЕ трэба ціснуць, каб вызваліць палітычных вязняў у Беларусі, задзейнічаць маскоўскі механізм АБСЕ, гэта проста назва не звязаная неяк з Расіяй. Разам з тым, ці ёсць хоць нейкія поспехі і ці ўвогуле ёсць сэнс ціснуць праз такія арганізацыі на рэжым, ці ўвогуле будзе слухаць? Адбыўся дэфолт міжнародных арганізацыяў пасля 2020 і 2022 году, ААН і АБСЕ, якія былі створаныя, каб вырашаць такія крызісы, як у Беларусі ў 2020 годзе і пачатак поўнамаштабнай вайны ў 2022 годзе, яны аказаліся нездольныя. АБСЕ было заблакаванае тым, што там ёсць правіла кансэнсусу, усе краіны павінны прыняць, у тым ліку лукашэнкаўская і расійская дэлегацыя. Тое самае ў Радзе бяспекі. Яны не могуць нічога прыняць, таму што блякуе Расія і Кітай практычна любыя рашэння. Але мы зараз знайшлі новую форму. Вось гэта форма сяброў Беларусі, гэта дзяржава, гэта не парламентары, гэта дзяржавы. Выканаўчая ўлада. Выканаўчая ўлада, яны аб'ядноўваюцца ў кааліцыю. Мы зараз маем 10 краінаў. Да канца года паспрабуем зрабіць 15-20 дзяржаваў, якія далучацца. Яны будуць выпрацоўваць супольную стратэгію, будуць патрабаваць ад кіраўніцтва АБСЕ рашучых дзеянняў. АБСЕ мае мандат, каб патрабаваць доступу да турмаў, маніtaраваць умовы, патрабаваць вызвалення палітвязняў, калі, напрыклад, яны бачаць, што і маюць доказы, што гэтыя палітвязні па палітычных прычынах. І праблема ў тым, што гэтыя кіраўнікі АБСЕ яны гэта не робяць. І Ціхановская вельмі правільна задала пытанне, чаму вось ужо 2 гады і АБСЕ ні разу не запатрабавала ні доступу да Алеся Бяляцка і іншых палітвязняў, не запатрабавала яго вызвалення публічна. Чаго яны баяцца? Гэта ж іхні мандат і іхні абавязак. Спадзяемся, што гэта неяк выправіцца. Яшчэ адну тэму, якую хацеў бы таксама з табой абмеркаваць. Вось стала вядома, што па выніках расследавання міжнароднага чырвонага крыжа і чырвонага паўмесяца патрабуюць звольніць кіраўніка беларускага філіялу гэтай міжнароднай арганізацыі Дзмітрыя Шаўцова. Калі патрабаванні не будуць выкананыя, прыпыняць міжнароднае фінансаванне і пазбавіць сяброўства федэрацыі. Звольніць Шаўцова павінная не пазней за 30 лістапада. Яго прызналі вінаватым у парушэнні асноўных прынцыпаў выкарыстання сімволікі і палітыкі добрасумленнасці арганізацыі. У той жа час, паводле расследавання, беларускі чырвоны крыж не мае дачынення да вывозу дзяцей з акупаваных украінскіх тэрыторыяў. Раней Шаўцоў заяўляў адваротнае. Тым не менш, міжнародны офіс арганізацыі абураны паводзінамі Шаўцова. У заяве гаворыцца аб недапушчальнасці, цытата, палітызацыі і маніпулявання гуманітарнай дзейнасцю. Франак, вось бачым такую інфармацыю, чуем, і здаецца, што зноў нейкія паўмеры толькі. Вось гатовыя яны яго звольніць, кажуць, што трэба яго звольніць, інакш не будзе грошай для Беларусі і для беларускага чырвонага крыжа. Аднак кажуць, што чырвоны крыж хіба не ўдзельнічаў у вывазе украінскіх дзяцей на Донбасе, хаця ён сам туды ездзіў асабіста і
казаў тое, што казаў. Ну, трэба разумець, што нават такая заява, якую зрабіў міжнародны чырвоны крыж, это ўжо рэвалюцыя для гэтай арганізацыі. Яны звычайна і тут жа выходзяць там і з Конга, краіны з паўночнай Карэі, і з Нікарагуа чырвоныя крыжы. І яны звычайна маўчаць. Яны звычайна маўчаць, абы там не закрылі гэтую арганізацыю, каб праз яе рэалізоўваць гуманітарныя праекты на зямле. І такая досыць палітычная смелая заява гэта вялікі поспех. І ясна, што яна мае дэкларатыўны сімвалічны характар, і наўрад ці лукашэнкаўскі чырвоны крыж там будзе рабіць нейкія дзеянні, але само прыцягненне ўвагі да праблемы вывазу украінскіх дзяцей са ўдзелу чырвонага крыжа ён вельмі карысны. Я думаю, што чырвоны крыж зрабіў гэтую заяву не для того, каб вырашыць праблему, а каб сваю рэпутацыю адмыць. Так яны паказваюць, што нам не ўсё роўна, мы сочым за сітуацыяй. Ну да, мы нічога зрабіць не можам і не будзем, але мы вот хаця бы заяву. Паглядзім, што выбере рэжым, ці ён звольніць гэтага чалавека, ці ўсё ж такі захоча захаваць грошы таксама ў нейкай ступені, ці ўсё ж скажа, што не, мы не прагінаемся пад захад. Франак, дзякуй вялікі, што завітаў сёння ў студыю Белсат. Франак Вячорка, галоўны дарадца Святланы Ціханаўскай.